Вышла на волю Марына Адамович, жонка былога палітвязня Міколы Статкевіча. Слонімскага блогера пераследуюць за лайк, а на Палесе мясцовыя жыхары знайшлі рэдкую жывёліну. Пра гэта і не толькі апавядзём у кароткім выданні навіну серады 18 сакавіка на Белсаце. Вітаю! У Магілёве гарэў будынак інтэрнату на вуліцы Куцепава. Не абышлося без ахвяраў, паведамілі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. Пажар адбыўся ў пакоі на 4-м паверсе 5-павярховіку. Ратаўнікі эвакуявалі з будынку 18 асобаў, у тым ліку одно дзіця. Пры аглядзе блоку, якім здарылася ўзгаранне, знайшлі цела жанчыны. Цяпер адмыслоўцы высвятляюць акалічнасці ейнай гібелі і прычыну пажару. Марыну Адамович, жонку Міколы Статкевіча, вызвалілі, пратрымаўшы ў аддзяленні міліцыі 4,5 гадзіны. Пра гэта палітык паведаміў у сваім тэлеграм-канале. Напярэдадні Марыну Адамович затрымалі каля іхнага дому. Паводле Статкевіча сілавікі чакалі жанчыну. Адзін з іх назваўся следчым Казловым. Афіцыйная прычына – нібыта патрабаванне даць тлумачэнні наконт атрымання Марыны Адамович праваабарончай прэміі Гома Гомінін у Празе. Гома Гоміні – прэстыжная міжнародная ўзнагарода, якую штогод уручае чэшская арганізацыя «Чалавек у бядзе». Марына Адамович атрымала яе ў Празе ад імя мужа. На блогера са Слоніму завялі крымінальную справу за падпіску на прызнаныя экстрэмісцкімі рэсурсы, паведаміў набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал. Раней мужчына скардзіўся на пераслед сілавікамі за лайк. Падабайку 47-гадовы жыхар райцэнтру паставіў яшчэ ў далёкім 2016 годзе пад допісам, які нібыта зневажае Лукашэнку. Аднак праблемы праз лайк пачаліся толькі цяпер. Спачатку, маўляў, следчы камітэт запрасілі ягоную жонку і пагражалі праблемамі на працы ды з прыёмнымі дзецьмі. Падчас допыту жанчыны знайшлі падпіскі на гэтак званыя экстрэмісцкія рэсурсы. Яе пасадзілі ў ІЧУ. Блогера павёў пра сітуацыю ў тыктоку і напісаў скаргу на сілавікоў у пракуратуру. Пасля чаго стаўся фігурантам крымінальнай справы. Відэа з мужчынам выклаў набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал. Знаете, как подписываются сейчас в ТикТоке? Тык-тык-тык-тык, лишь бы подписчиков набрать. А на кого там подписался? Просто вот по дурости вы там в ТикТоке лайкнули или что там, и все. Я за них несу наказание сейчас. У Мінску чарговая дэлегацыя з Расіі. Прадстаўнікі Міністэрства замежных справаў суседняй краіны прыбылі ў беларускую сталіцу на сустрэчу з прадстаўнікамі беларускага МЗС. Аднак на парадку дня не двухбаковыя дачыненні. Расійская дэлегацыя, адзначылі ў прэс-службе ведамства, прыехала ў Мінск для правядзення кансультацыяў наконт дачыненняў ЗША і Канадою, а таксама з Вялікой Брытаніі і Ірландыі. Найбліжэйшымі днямі ў Беларусь мае прыехаць спецпрадстаўнік Дональда Трампа Джон Коул, паведамляла выданне Delphi.lt са спасылкаю на свае крыніцы. Знаны румынскі бізнесовец Віталій Буздуган пабудаваў у Беларусі цэлую бізнес-імперыю. Як паведаміла ў новым расследаванні бюро Медыя, яму належыць сетка з 15 кампаніяў, якія працуюць у стратэгічных сферах, ад энергетыкі да фармацэўтыкі. А бізнес-партнёры Буздугана – адзін з гаманцоў Лукашэнкі Александр Зайцаў і былы кіраўнік памежнага камітэту Ігор Рачкоўскі. Гэты трыумвірат стварыў імперыю, якая працягвае залочваць гэтага румынскага бізнесмена. Ён набыў нерухомасць у Мінску на амаль $1 мільён і цяпер рэалізуе ў Беларусі праекты, у тым ліку з расійскімі бізнесоўцамі, якія ствараюць дроны ударныя, якія выкарыстоўваюцца на вайне ва ўкраіне. Пакуль гэты бізнес квітнее на вайне, Буздуган захоўвае пашпарт Румыніі. Знаходкамі з расследавання журналісты бюром падзяліліся з Міністэрствам замежных справаў гэтай краіны і папрасілі ведамства адрэагаваць на інфармацыю. Нашыя калегі чакаюць адказу. Тым часам у Магілёве ў ваколіцы вуліцы Фаціна два рыбакі праваліліся пад лёд. Іх заўважылі відавочцы, ды выклікалі службу МНС. Ратаўнікі дапамаглі выбрацца мужчынам на бераг. Аднаго шпіталізавалі з пераахалоджваннем, другога пасля агляду адпусцілі дадому, паведамілі ў таварыстве ратавання на водах. Яшчэ адзін выпадак з імаверна рыбаком адбыўся на рацэ Лошыца у Кастрычніцкім раёне Менску. Праўда, калі ратаўнікі прыбылі на месца, мужчыны там ужо не было. Відаць, ён здолеў самастойна выбрацца з вады. У выніку брыгада МНС разбурыла лядовае пакрыццё на вадаёме, каб папярэдзіць магчымае здарэнне.
Нездаровая тэндэнцыя. Неабыякавыя фаніпальчане звярнулі ўвагу, што іншыя мясцовыя жыхары ўсё часцей выкідваюць смецце ў непрызначаныя для гэтага месцы. Вось прыклад з вуліцы Міра. Торбы з адкідамі ляжаць пры ўваходзе ў склеп. Хаця да кантэйнернай пляцоўцы, а павялі чытачы выданню «Фаніпальбая» літаральна 2 крокі. Падобныя стыхійныя сметніцы днямі ўзніклі ў горадзе і на вуліцы Якуба Коласа. Аднак тэндэнцыя пачалася раней. У лютым фаніпальчане заўважылі, што невядомыя пачалі скідваць смецце ў бетонны прыямак в акна склепу. До 1350 рублёў штрафу. Столькі максімальна могуць заплаціць тыя, хто выпальвае сухую траву. Пажары пра жаданне некаторых людзей навесці парадак пасля зімы на участках працягваюць фіксаваць у розных рэгіёнах Беларусі. Гэтак на Віцебшчыне ў вёсцы Роўная Шумілінскага раёну агонь знішчыў маёмасць, жылы дом і гаспадарчую пабудову. Пацярпелых няма. Неасцярожнае абыходжанне з агнём пры выпальванні травы прывяло да пажару ў адным з садовых таварыстваў у Солігорскім раёне на Меншчыне. Таксама пашкоджаныя пабудовы. З новага навучальнага года ў беларускіх школах запусцяць праект барацьбы з булінгам. Улічваючы негатыўныя наступствы, якія выклікаюць скаванне ў калектыве, ініцыятыва выглядае карыснай. А ці будзе яна эфектыўнай на практыцы ў сённяшняй Беларусі? Меркаванне ў эфіры студыі Белсат агучыла псіхатэрапеўтка Ганна Матуляк. Мы понимаем, что, скорее всего, это будет очередная показная история, проект, который будет заключаться в том, что детей проинформируют, тесты проведут, по результатам тестов напишут отчеты, что буллинга у нас нет или вот мы проделали работу. Сенсацыйная знаходка ў Лельчыцкім раёне. Мясцовыя жыхары выявілі ў хляве дзікага кота. Жывёліна трапіла там у пастку, калі прыйшла пацелкавацца курамі. Не, все, хорош, Валя. Хорош, видно, что дикий? Офигеть, дикий, пушистый. У чаканні спецыялістаў жывёліны пакінулі ў гаспадарчай пабудове. Аднак лясны кот уцёк разам з капканам і ланцугом. Хутчэй за ўсё, канцавіна звера моцна пашкоджаная. Адмыслоўцы маюць надзеі, што, нязважаючы на траўму, драпежнік выжыве. Да 2025 года, калі яшчэ адна асобіна гэтага віду трапіла на фотапастку у нацыянальным парку Прыпецкі, меркавалася, што апошняга ляснога кота ў Беларусі забілі яшчэ ў 1927. Цяпер дакладна вядома, што ў беларускіх лясах водзіцца мінімум некалькі такіх жывёлінаў. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровых эфіры «Аб'ектыву» і студыі Белсата 20 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.